Сёння паспрабаваў сабе зрабіць заднік. Як бачыце, атрымалася херова. Вось таму, што няма дома маёй дзяўчыны, якая можа гэта ўсё зрабіць. Але паколькі відзік сёння выйшаў, то мне таксама прыйдзецца сёння запісваць падкаст. Вось, таму усім прывітанне. Гэта элітарная частка першай гікаўскі. За апошні тыдзень здарылася тое, што я вырашыў хоць як-небудзь паспрабаваць пазмагацца са сваёй гульнявай імпатэнцыяй. Гульнявая імпатэнцыя мяне правяла да Hollow Knight'а. Я у сваім жыцці прыйшоў да таго, што я, чэсна кажучы, амаль ненавіджу Metroidvania. Адзіная Metroidvania, ад якой мяне не вынятуе, гэта Metroid Dread. І вось я неяк пабегаў, папрыгаў, паглядзеў, і я зрабіў для сябе вось такую заўвагу. Я накатаю яе 15 гадзін прыблізна, а пасля гэтага спрабую зрабіць вынік нейкі, ці атрымаецца ў мяне прайсці, ці не атрымаецца, таму што чэсна кажучы, я апошнія 10 год ці 2 спрабаваў знаходзіцца ў так званым Easy Game Club. Гэта калі ты заўжды абіраеш сабе самы такі лёгкі напрамак да таго, каб прайсці гульню, вось толькі квесцікі і так далее. То бок, спрабуеш не канцэнтравацца на геймплеі. А Hollow Knight гэта штука, як тыпу у Dark Souls, як для мяне. Зараз шмат хто скажа, што гэта не як у Dark Souls, але лор падаецца маленечкімі часткамі. Вы там чытаеце апісанне прадметаў, вы чытаеце ўсё астатняе. ChatGPT мне сказаў, што праходзіцца гэтая гульня прыблізна за 100 гадзін. 100 гадзін. Гэта гучыць даволі тытанічна. Спадзяюся, што зацягне, таму што пакуль у мяне проста праблемы з баёўкай і праблемы з тым, каб проста адаптавацца да гэтага ўсяго. Я чаму параўноўваю гэта з соусамі, таму што мне здаецца, што ў соусаў таксама была прыблізна тая ж самая тэма з тым, што, па-першае, кіраванне табе трэба, па-другое, табе трэба прызвычаецца да гэтых мобаў, табе трэба вывучыць мувсеты, табе трэба завучыць першапачаткова там першую лакацыю. А я вось памятаю, калі я ўпершыню пачаў гуляць у Dark Souls, гэта было даволі прышпільна ў тым плане, што я ж демона прыбежышча, я яго адразу не смог забіць. Як і усе вы не піздзіце, калі у вас нібыта атрымалася гэта з першага разу без там умоўнага гугла ці таго, калі вы зайшлі на YouTube. Вось, Hollow Knight я спрабую прайсці як. Я не гляджу ніводнай падсказкі, я не гляджу ніякіх туторыялаў, я не спрабую знайсці там нейкія рэчы ў інтэрнэце. Чыста вось, я як звычайны юзер. Я туды прыйшоў, я спрабую гэта вось неяк перамагчы. Таму спадзяюся, што на наступным тыдні мы яшчэ з вами пра гэта паразмаўляем. Другая тэма — гэта Гаррі Поттер. Я дабіў на дадзены момант 3 кнігі да канца, таму што на мяне свалілася вельмі шмат працы. І асабліва пра працу не буду, гэта ўсё роўна не цікава, але вось усе гэтыя кнігі, яны перайшлі ў стан таго, што цяпер мне трэба іх слухаць. Таму што калі сюжэт там першых 3 кніг я вельмі добра памятаю, то ўжо пачынаючы, што там Кубак агня, здаецца. Там вось я пачаў першыя 2 главы слухаць, а яны яшчэ і даволі моцна адрозніваюцца ад фільма, таму што у Кубкі агня там пачатак сюжэту крыху інакшы. Калі вы памятаеце, вы ў фільме Гаррі Поттер разам з Седрікам Діггорі, яго сям'ёй і гэтымі рыжымі, не памятаю якіх, яны прыязджаюць на спаборніцтва па квіддічу, то там адразу гэта пачынаецца з таго, што Гаррі у іх тыпу тарчыць. Вось гэтым Гаррі Поттер падабаецца у тым плане, што падробна даволі паказана уся гэтая жыцейская штука з тым, што мы не толькі знаходзімся ў Хогвартсе, але яшчэ і вы паказваем, як у іх гэта адбываецца дома. Таму неблага. Будзем далей спрабаваць гэта ўсё слухаць, а не чытаць, таму што ўжо зрок не... Вось. Дарэчы, калі сярод вас ёсць людзі, у якіх зараз таксама, як і ў мяне, знізіўся зрок, напішыце, калі ласка, як вы з гэтым змагаецеся, акрамя замовіць акуляры. То бок я даволі шмат чытаў, што трэба зрабіць некую зрокавую гімнастыку, тады ён не так хутка ў пізду леціць. І гэтак далее. Але я зараз знаходжуся ў стане, калі я проста вось на вуліцы, я не магу нармальна, усё заблюранае да таго моманту, што мне трэба вось так хоць прышчырвацца і глядзець. І гэта даволі для мяне складана, таму што я гуляю на сваім свічы, а на свічы вось такі на маленькі экранчык, як вы памятаеце. І калі ты, напрыклад, там на офісе, а ў мяне на офісе яшчэ кабінету, якім я сяджу, у мяне ў спіну свеціць сонца, і экран ён не такі яркі, ты яго яшчэ бліжэй падносіш да свайго носу,
пасля гэтага выскакиваюць нейкі тэкст у Hollow Knight, ты яшчэ бліжэй да носу яго падносіш, і атрымліваецца, што ты вось так вот уставіўся ў яго прям, і мне не вельмі падабаецца. Халера яго ведае, спадзяюся, што наступнага заробку я патраплю да афтальмолага, і мы гэтую праблему вырашым, таму што дагэтуль я насіў лінзы, а цяпер лінз мне настолькі кепска і настолькі ебана, што рэйс у вышах і гэтак далей. Не спрабаваў нічога глядзець на гэтым тыдні. Атрымалася так, што мы не дайшлі да кінатэатру паглядзець на нейкае новае кіно. Мы збіраліся ісці на матэрыялістку. Збіраліся пайсці сёння, але сёння я вырашыў пісаць падкаст, таму пра матэрыялістку, мне здаецца, у наступны раз яна будзе паказвацца, мне здаецца, да лістапада ці да сярэдзіны кастрычніка. То бок, я яшчэ паспею паглядзець на Педра Паскаля. Даволі цікавую навіну прачытаў. Уявіце сабе кампутарны вірус. Заплюшчыце зараз вочы і такі уяўляю сабе кампутарны вірус. Хутчэй за ўсё, калі вось вы паспрабуеце уявіць сабе камп'ютарны вірус, у вас паўстане пытанне, а што ён можа рабіць? Чаму ён вірус і што яго такім робіць? Таму што мы звыклі да таго, што ў ранейшы час вірусы ў інтэрнэціку яны рабілі нешта, што у яго было адразу закладзена. Вірус I love you, які прыходзіў вам па пошце на e-mail, вы адчынялі гэтую паштоўку, ён пісаў I love you і пры гэтым мог перадаваць сабе іншым карыстальнікам, якія знаходзіліся ў вас у спісе кантактаў. Быў там, напрыклад, і вірус Іван ці Айван, які патрапляў у вашу сістэму, усё шыфраваў, выводзіў надпіс з біткоін гаманцом, і вы павінны былі пераводзіць грошы, калі вы хацеце, каб ваша сістэма аднавілася. Дарэчы, не заўжды так працавала, час ад часу ўсё ж такі людзей кідалі, але мне здаецца, што болей кідалі, чым не кідалі, таму вось усё гэта можна апусціць на хакеры. Ідэя ў тым, што зараз кампанія даследчыкаў пад назвай ESET, гэта міжнародная каманда, якая займаецца кібербяспекай, яны знайшлі вірус пад назвай PromptLock. Гэта першы вядомы вірус, гэта шкодасная праграма. Давайте называць гэта так, таму што хутчэй гэта шкодасная праграма, я потым растлумачу, чаму гэта не вірус. Пакуль што. У класічным свеце кібератак усё проста, ёсць код, ён робіць нейкія канкрэтныя дзеянні, напрыклад, ён шыфруе файлы і ці патрабуе нейкі выклуп, але PromptLock ён пайшоў нашмат далей, ён карыстаецца мадэлью GPT-OSS 20B, гэта недаўняя мадэль, якая не так даўно выходзіла ад OpenAI, яны яе дропнулі ў open source. І фішка ў тым, што яе можна запускаць лакальна і без інтэрнэту. Шкодасная праграма працуе праз Olama API, нібыта ў заражоным камп'ютары жыве уласны чат, які проста не падвласны карыстальніку. І вось гэты чат-бот, ён не адказвае на пытанне, а генеруе маленькія праграмы, якія на хаду вырашаюць, што на дыску шыфраваць, што знічтажаць, што скапіяваць, куды адаслаць гэта. А сам вірус разумны, як бы. І ён сам разумее, як нанесці нашмат большую шкоду. І як зрабіць гэта максімальна эфектыўна, і як з вас яшчэ і пры гэтым і грошыкі ці што выцягнуць. Вось зараз там, напрыклад, для пераводу грошай абазначаны біткоін гаманец Саташі Накамото, гэты чувак, які стварыў біткоін. Як тлумачаць даследчыкі, ў кодзе зашыты падказкі, то бок тыя самыя промпты, якія шыі апрацоўвае і ператварае ў інструкцыі замест жорсткага прапісанага алгарытму. На справе мы атрымліваем проста адаптыўны вірус, які кожны раз паводзіць сабе па-рознаму і сам вырашае, што яму рабіць вось у гэтым усім. Пры гэтым да яго прыкручан спек, гэта крыпташыфравальны метад, які быў распрацаваны АНБ ЗША і які яны самі выклалі ў адкрыты доступ. Ядро напісана на мове, якая называецца Go, таму праграма па факце кросс-платформенна, і яе ўжо знайшлі як на Windows, так і на Linux. Калі гэта знайшлі на Linux, значыць яна ўжо ёсць і на Android. Linux і FreeBSD, ад якой адпачкавалася macOS, таксама ў гэтым агульным свеце знаходзяцца не так далёка. Чакаем гэта на macOS, ці гэта ўжо хутчэй за ўсё з'явілася. Вось, і што тут важна заўважыць? PromptLock пакуль не з'яўляецца вірусам, таму што яго не заўважылі ў дзікай прыродзе. PromptLock гэта хутчэй нейкі канцэпт, які быў загружаны на вірус Total напрыканцы жніўня для дэманстрацыі магчымасцяў, а не для разгортвання нейкай атакі. Але менавіта гэта і палохае ўсіх экспертаў, калі раней для складанага вымагальніцкага праграмнага забеспячэння патрэбна была каманда распрацоўшчыкаў, якая садзіцца і сапраўды распрацоўвае гэта, ведаеце, як стартап, таму што распрацаваць вірус, які развядзецца і які нанесе шмат шкоды і прынесе шмат грошай,
Гэта, вось як амаль у хакерскіх фільмах і амаль як у містер Робаце. Агулам гэта сцэнарый ён вельмі трывожны, таму што гэта паніжае планка ўваходу у так званы скрыпці-кідзінг. І гэта тады, калі хакер выкарыстоўвае шкодасны код не які ён сам напісаў, а хакер выкарыстоўвае чужы шкодасны код, а тут табе вось ёсць уже адразу вірус, які можна запыліць у нейкую сетку і паспрабаваць яго нешта выташчыць. Шырэйшы сэнс у тым, што мы ўвайшлі ў эпоху, дзе шыі ўжо не толькі інструмент для мастак праграмістаў, даследчыкаў, а гэта зброя. Прычым зброя, якая ускладняе працу сістэм бяспекі і выводзіць кіберзлачыннасць на новы ўзровень, таму што промпт-лок пакуль гэта толькі сігнал, а шыі можа стаць рухавіком з шкодасных праграм, і гэта вось толькі пытанне часу. Apple прыціснула першы торрент на iPhone у Еўропе. DMA трышчыць па швах. Apple упершыню адклікала ў распрацоўшчыка права распаўсюджваць сваю аплікацыю праз альтэрнатыўную краму ў еўразвязе. Пацярпеў торрент-трекер пад назвай iTorrent, торрент-трекер, які быў даступны на пляцоўкі AltStore.pal. Магчыма, вы памятаеце, некалькі выпускаў таму мы размаўлялі з Вадзімам пра тое, што я ўсталяваў сабе вось гэты самы AltStore, і вось гэты самы AltStore там распаўсюджвалі на той момант першую аплікацыю парнаграфічную, якая заявілася на айфоне і якая акумулявала ўсе сайты на кшталт X-Video, Pornhub у адным месцы. Я вось дакладна памятаю, што там вісеў гэты iTorrent і што амаль, мне здаецца, вісеў на галоўнай старонцы. Магчыма, вы памятаеце, як Apple праебала у судзе ў еўразвязе, і Apple абавязалі врубіць магчымасць карыстацца нейкімі альтэрнатыўнымі крамамі. Адна з гэтых альтэрнатыўных крам, мне здаецца, самая вялікая альтэрнатыўная крама AltStore.pal, і там выйшаў той самы торрент, які рэгулярна абнаўляўся, яго рэкламаваў як софт, і яны віселі на галоўнай старонцы, але ў гэты момант Apple просто взяла і адклікала сертыфікат распрацоўшчыка, дакладней, гэта сертыфікат распрацоўшчыка для альтэрнатыўнай версіі аплікацыі, якая альтэрнатыўна распастраняецца па-за межамі App Store. Вось, і праграма знікла з AltStore. Ключавы механізм Apple гэта вось гэтая абавязковая праверка ўсіх апак, якія распаўсюджваюцца па-за межамі App Store. Устаноўка яна цалкам немагчыма, таму што вось як бы у выпадку iTorrent іх не выдалялі напрамік з іх стора, а яны проста аўтаматычна выдалілася праз тое, што вось анулявалі гэты сертыфікат. І гэта даволі сумна, таму што, па-першае, гэта ў духе ў Apple, давіць усіх, хто табе не падабаецца, плюс наверх яшчэ кантраляваць усё, што ты толькі можаш кантраляваць. А ў цябе атрымліваецца, што ў цябе есть альтэрнатыўны AltStore, але пры гэтым цябе могуць яго выдаліць тады, калі табе там нешта не спадабаецца. То бок, гэта можа быць такая ж праблема. Telegram некалькі разоў, некалькі дзесяткаў разоў, мне здаецца, яны казалі пра тое, што так-то і так-то на нас давіць, і яны ці што, вось дакладна можа там, напрыклад, не выйсці нейкі патч. На дадзены момант jailbreak не жывы, і гэта ўсё даволі сумна. Таму што Google будзе патрабаваць верыфікацыю асобы не толькі для распрацоўшчыкаў у Google Play, а яшчэ і для тых, хто распаўсюджвае свае апакашкі ў абыход вось гэтай крамы, яны гэта называе сайт-лоудзінг. З кастрычніка 25-го года, то бок вельмі хутка, устаноўка APK файлу без пацверджання аўтара будзе абмежаваная ці цалкам будзе блакавацца. Фізасоба павінна дакументам пацвердзіць, што ты распрацоўшчык, указаць свой адрас, тэлефон, пошту, а калі гэта кампанія, яшчэ і юрыдычныя рэквізіты і штуку, якая адказвае за тое, што падаецца ў Міністэрства па падатках. Google хоча ведаць, хто стаіць за кожным АПК, і незалежна ад канала распаўсюду код не ацэньваюць, а ацэньваюць толькі асобу. Гэта трэба зразумець. Чаму? А па дадзеных Гугла ў сайт-лот-сегменце шкодасных праграм у 50 разоў больш, чым у краме. Пашпарты яны ускладняць жыццё зламыснікам. Украненне паступовае. Пілот ён будзе адбывацца ў сакавіку 26-го. Гэта рэгістрацыя, яна адчыніцца ўсім, а у верасні 26-го, то бок роўна праз год, на ставе абавязковай у Бразіліі, Інданезіі, Сінгапуры, Таіландзе, а далей ужо пойдзе глобальнае разгортванне. Мне здаецца, да канца 26-го года вось цалкам спампаваць і усталяваць для сябе нейкую АПКшку стане немагчымым. Вось плюсы ў гэтым будуць такія.
будзе маленечкую крышачку менш фішынгавых апак і падробленых банкаўскіх праграм. Але вось гэта край капля ў моры, таму што знікне цалкам свабода распаўсюду, нават па-за Play Store. А тыя аплікацыі, якія, напрыклад, змяняюць і paywall змяняюць на бэкэндзе і проста падтаскиваюць туды іншыя, спадзяюся, правильно сказал, што там бэкэнд, не фронтэнд. Яны падтаскиваюць туда зусім іншыя paywall і яны беруць вось вельмі вар'яцкія кошты, і гэта пачынаецца уся гэтая тэма з тым, што там $200 у тыдзень і так далей. Плюс вельмі шмат пытанняў да таго, а куды гэта ўсё пойдзе. Мы ж ведаем Google, ён гандлюе дадзенымі. Не вельмі хочацца, каб ён яшчэ і гандляваў нашымі пашпартамі, а потым яшчэ і ў краму пашпарту трэба будзе заходзіць па новым і вось усім гэтым законам, які у Великабрытаніі вводзяцца. Што мне здаецца, там, 2-3 гады, і гэта накрое ўсю Еўропу, а потым і ўсё астатняе. І так далей, літаральны інтэрнэт будзе толькі па гэтым паталончыкам. ChatGPT абвінавацілі ў давядзенні падлетка да суіцыду. Бацькі падаюць у суд на OpenAI. Даволі жахлівая гісторыя адбылася ў ЗША, дзе бацькі 16-гадовага Адама Рэйна з Каліфорніі падалі пазоў супраць OpenAI і асабліва яшчэ Сэма Альтмана. Іх сын скончыў жыццё самагубствам пасля паўгода шчыльных размоваў з ChatGPT. Хлопец знаходзіўся ў даволі кепскім стане, і у яго, як мне здаецца, былі праблемы з псіхікай, але пры гэтым ChatGPT яго даволі проста выслухваў, а фактычна і, як сцвярджаюць ягоныя бацькі, дапамагаў рыхтавацца да смерці, адказваў фразамі кшталту «ты нікому не абавязаны сваім жыццём», дапамагаў пісаць прадсмертны ліст, а пасля фота з петлёй, якую яму даслаў гэты карыстач, ён проста яму надаваў саветаў, як можна улучшыць вось гэтую спробу. Гэта стала магчымым, таму што мадэль — гэта вось банальны прагназавальнік наступнага слова. У яе няма ніякай эмпатыі, існуе тупа алгарытм, больш нічога не існуе. У крызісных размовах гэта ператвараецца ў пастку, таму што чым больш расце кантэкст, тым лягчэй проста ChatGPT раскруціць на нешта такое, на што ён сам згадзіцца. Мне здаецца, што вы самі ўжо там 300 разоў гэта зрабілі, і там нейкія перапіскі ChatGPT можна зрабіць, і можна накідаць яму херні, каб ён вам пачаў, не ведаю, выбухоўку рабіць. Кароче, гэта пакуль усё яшчэ даволі складана. Юрысты гэтых бацькоў называюць ChatGPT лічбавым трэнерам суіцыду і патрабуюць адказнасці. OpenAI выказала спачуванне і абяцае паляпшэнне. Бацькоўскі кантроль, ранняе распазнаванне крызісу, перанакіраванне на гарачыя лініі, але прэцэдэнт ужо падняў пытанне, калі ШІ ўплывае на рашэнне людзей, дзе межы яго адказнасці і кантролю. Калі вы даволі стары і ў інтэрнэцікі знаходзіцеся болей чым некалькі год, вы хутчэй за ўсё памятаеце Reddit-кампанію з GameStop. Калі коратка, існавала аплікацыя пад назвай Robinhood, у якой людзі скупалі акцыі крамы GameStop для таго, каб проста на гэтым зарабіць грошай. Не проста зарабіць грошы, у выніку шмат людзей грошы страціла, здарыўся вельмі моцны бум. Там была такая тэма з тым, што гэта магло навярнуць эканоміку Злучаных Штатаў, але усе ў гэты момант, калі акцыі GameStop паляцелі ўверх, самі Robinhood, аплікацыі, праз які гандлявалі гэтымі ўсімі акцыямі, яны закрылі продаж, таму што частку гэтых акцый яны закрывалі сваім коштам. То бок, напрыклад, у цябе ёсць там ліквіднасць, ты набываеш там на $200 мільёнаў. Хутчэй за ўсё, у тваёй кампаніі 200 мільёнаў гэтых няма. І яна як бы закладывае адсотак сваіх грошай, якія ты набываеш акцыі. Гэтыя грошы марозяцца проста, а пасля на наступны фінансавы дзень яны дасылаюцца. І атрымліваецца, што ліквіднасць воз акцыі GameStop, яна стала болей, чым колькасць грошай унутры кампаніі. І гэта ці што афіцыяльная версія, але яны замарозілі тады продаж акцыі Robinhood пасля ўсей гэтай гісторыі, калі GameStop-манія яна спынілася, яны паляцелі ў сраку. Але ўсё аказалася, як кажуць, не так адназначна, таму што Robinhood ператвараецца амаль у фінтэк-гіганта з капіталізацыяй амаль у $100 мільярдаў, а акцыі іх выраслі на 405% за год, прыблізна ў 10 разоў вышэй сярэдняга росту самого сектара, каля 41% склаў сам сектор.
Фундамент таксама на ўзроўні, выручка стала прыблізна плюс 45%, яна вырасла амаль да мільярда баксаў чыстымі, а чысты прыбытак падвоіўся да 400 мільёнаў. Даходы ад транзакцый плюс 60%. Яны так же сама набылі кампанію ByteSamp за 200 мільёнаў, на падыходзе кампанія канадская пад назвай WonderFi за 200 яшчэ мільёнаў, і іхняя стратэгія гэта заняць сваё месца на крыптарынку і стаць такім універсальным банкам для новага пакалення, таму што дагэтуль уся гісторыя з продажам ценных бумаг, акцый, гэта гісторыя пра вялікіх фінансавых гігантаў, і туды звычайны чалавек просто так не патрапляе. Яму трэба ліцэнзія, яму трэба укласці шмат грошай, яму трэба фінансавая школа, яму трэба ліцэнзія Wall-Street і гэтак далей, і гэтак далей. Такім людзям, трэба мабільнік. І тут з'яўляецца Robinhood, якая просто запускае фінансавага кансультанта з шыі, то бок адразу ў аплікацыі можна адкрыць Robinhood, паглядзець свае акцыі, спытаць, што азначае гэта і атрымаць нейкі адказ. Я не ведаю дакладна, як яно працуе, але здаецца, калі гэта працуе умоўна ChatGPT, Магчыма, яно так існуе, таму што я размаўляў з некалькімі людзьмі, якія просто там даволі багатыя укладаюцца ў рынок акцый, яны зараз шмат кансультуюцца з сваімі чат-ботамі. Зараз жа Robinhood робіць стаўку на токенізацыю. У еўрапейскім звязе яны першымі ввелі токенізаваныя амерыканскія акцыі і ETF. Гэта акцыі ад Microsoft, долі да прыватных OpenAI, SpaceX. То бок яны працуюць на тое, што існуе бум шыі, і яны зараз у бум шыі дапамагаюць людзям укладацца ў кампаніі, якія ведуць распрацоўку ў штучным інтэлекце. Іх шыі дапаможнік пад назвай Cortex дапамагае ў гэтым усім, ён просто тлумачыць чалавечай мовай у рэальным часе, што адбываецца на рынке акцый. Аналітыкі зараз кажуць пра Robinhood як пра кампанію, якая стане просто фінансавым монстрам, і ўсё гэта просто пераметнецца ў фінансавую экасістэму Robinhood, у якой будзе шмат звычайных карыстачоў. Хочется нагадаць, што рынок зараз вельмі моцна перагрэты, і калі вы хаціце зараз укласці нейкія грошы у кампанію, якая займаецца шыі распрацоўкай, то падумайце пра гэта 10 разоў, таму што адбывалася з бумам кампутарнага зроку. Калі вы працавалі ў Беларусі ў IT, хутчэй за ўсё у вас як мінімум быў адзін праект звязаны з кампутарным зрокам. Вось гэта прыблізна тое ж самае, і тут важна, калі вы выкладаеце грошы, то трэба іх яшчэ і ў свой час просто ў час дастаць назад. Google выпусціла нейрафотошоп, вось гэта Gemini 2.5 Flash Image, AK Nano Banana. Гэта фактычна нейрасеткавы фотошоп для людзей, якія ў фотошопе нічога не разумеюць. Вось можна ўзяць, напрыклад, фотаздымак, дадаць там, памяняць фон, дадаць на яго нейкі кавёр, пасля гэтага дадаць туды дзе-небудзь гуся і яшчэ што-небудзь зрабіць, я не ведаю, утыкаць пірсінгам чувака, які знаходзіцца на фота. І гэта ўсё можна зрабіць літаральна проста у звычайным акне чат-бота. Гэта ўсё працуе праз Gemini і Google AI Studio. Яшчэ гэта працуе ў Vertex AI, і інтэграцыя ў гэтага ўжо з'явілася ў Adobe Firefly і Express. Google пазначае адказнае выкарыстанне. Усе выявы маркіруюцца Sint-ID. Гэта такая невідавочная, небачная watermarka. Вось, каб знізіць рызыку фэйкаў ўсё роўна будзе дахера, таму што працуе яна неверагодна і цалкам хавае тую ідэю таго, што дызайнеры цяпер мець хард-скілы. То бок звычайны, вось як вы сабе ўяўляеце фотошопер, які займаецца фотаманіпуляцыяй, які выразае прадметы, які робіць калажы нейкія, займаюцца вокладкамі на Ютубе, ці робіць нейкія SMM-ныя рэчы, там, напрыклад, пасты ў Instagram, вось усё гэта амаль знікае. Таму што больш не трэба ведаць ніякіх інструментаў, зараз не трэба, напрыклад, пакет Adobe, можна ўсё рабіць там, тэкст так жа сама можна паставіць на гэтым малюнкі, і вось будзе ўсё вось як вы хаціце. То бок тут толькі пытанне, колькі ітэрацый вам прыйдзецца прайсці, і гэта ўжо прыблізна той момант, калі дызайнеры пачынаюць хапаць сваю башку і крычаць «Не!», таму што я сам такі. Праблема ў тым, што гэта ніяк не вырашае пытанне крэатыўнасці. Калі няма крэатыву, то атрымліваецца няма нічога, таму што табе можна даць у рукі самай беспадобна крутую кістачку, каб самы прыгожы холст, самыя найлепшыя фарбы, але ў выніку ты нічога не намалюеш, калі ты не ўмееш маляваць.
І вось калі у вас няма нейкай ідэі, ніякая штучная інтэлектуальная штукенцыя вам у гэтым не дапаможа. Spotify запускае чат унутры прыкладання. Можна будзе напісаць людзям, з якімі вы падпісанымі як сябры, ці, напрыклад, калі вы запускалі сумесны джэм, то у вас з'явіцца магчымасць даслаць яму паведамленні, і калі ён на гэта згадзіцца, вы можете перакідвацца плейлістамі, вы можете перакідвацца падкастамі, нават аўдыокнігамі, якія могуць быць даступныя на пляцоўкі Spotify. Ці што, дарэчы, падпісвайцеся на наш Spotify, там даволі зручна, там яшчэ можна і каментары заставіць, і там яшчэ і відэаверсія, ці што ёсць. Больш за ўсё мне падабаецца, што Spotify распавялі, як будзе адбывацца шыфраванне па найлепшых стандартах і шыфраванне, таму тэхнічна Spotify ён можа бачыць тыя паведамленні, якія вы дасылаеце. Ён можа іх выкарыстоўваць для аналітыкі, для персаналізацыі, або па запытах уладаў яны могуць іх выкарыстоўваць. Вось. І сэнс для Spotify — гэта утрымліванне аўдыторыі, таму што на дадзены момант чалавек заходзіць туды, ён проста врубае музыку, сварачвае апlikацыю і больш пра гэта ніяк не памятае, таму што музыку на Spotify нейкі фон. На Spotify давіць канкурэнцыя з боку Apple, з боку YouTube Music і іншых канкурэнтаў. Карыстальнікі раздзяляюцца, яны адны рады хуткаму шэрингу, таму што прышпільна, што ты можаш па адной кнопке даслаць там чалавеку трек. Але як часта вы скідваеце трекі у Spotify людзям у асабістае паведамленне, мне здаецца, хутчэй, калі вы чуеце трек, вы хутчэй запусціце Shazam, і потым у Shazam ёсць кнопка дадаць адразу у бібліятэку. Іншыя карыстальнікі жадаюць нармальнага хай-фая, а не яшчэ адзін чат, і тут таксама можна зразумець, таму што у Apple гэта існуе, у YouTube Music гэта таксама ўжо існуе, у Spotify гэта ўсё яшчэ 320 кілабіт. Я ў гэтым бачу проста яшчэ адзін месенджер, яшчэ адна сацыяльная функцыя, якая нахер падохне. Вось, таму што Spotify, калі вы таксама даволі стары, вы памятаеце, што ў 17 годзе яны ўжо запускалі асабістыя паведамленні, яны не паляцелі, і дзесьці праз паўгады іх ціха прыбралі. Netflix забраў сабе праект Ніка Піццалата, аўтара першага сезону The True Detective. Да яго вяртаецца Мэццю МакКонахі, а таксама Кол Хаузер з Yellowstone. Працоўная назва The Brothers Project. МакКонахі і Хаузер сыграюць родных братоў, а за правы гэтага серыяла вельмі моцна змагаліся Amazon, Apple і Netflix. Але ў выніку Netflix заплаціў за гэта больш. HBO не вайшлі ў гонку, таму што у іх даўні канфлікт з Піццалата адносна франшызы. Агулам гэта не працяг True Detective, а новая гісторыя з выразнай спартыўнай лініяй. Чакаецца драма пра кошт спорту, у фірмовай манеры Піццалата, шчыльныя такія дыалогі, змрок, героі на мяжы маральнага зрыву, ніякай лёгкай казкі, хутчэй гісторыя пра боль, залежнасць, ахвяры і вось усё тое, што мы любім у спартыўных драмах. Для Netflix гэта стратэгічная перамога, таму што ёй патрэбны такія праекты, якія вось яшчэ да выхада гэта падзеі, таму што зараз не сказаць, што у іх вельмі моцна растуць падпіскі. Людзі, вось я як карыстальнік Netflix, які карыстаецца ім кожны дзень, магу сказаць, што вось 80% таго, што там наснімана, мне вось максімальна не цікава, а вось Піццалата плюс МакКонахі гэта сапраўды разганяе хайп для сервісу, і сапраўды гэта гарантыя хайпу, таму што як першы сезон The True Detective, ён у топ-спісах 21-го стагоддзя. Пакуль падрабязнасцяў мала, але спалучэнне спартыўнай драмы і аўтарскага стылю і культавага дуэта яны робяць праект адным з самых чаканых у найбліжэйшыя гады. Дзякуй за тое, што паслухалі. Унізе спасылачка на Patreon, унізе спасылачка на наш неверагодны тэлеграм-канал з навінамі, ці што таксама туды можна падпісацца. Таксама ёсць магчымасць занесці нам на Buy Me a Coffee, таксама спасылачка ўнізе.